У Беларусі рыхтуецца Мінск-3. Лукашенко ўжо сустрэўся з прадстаўнікамі Украіны. У сеціве з'явілася інфармацыя, якая, калі пацвердзіцца, можа стаць адной з галоўных палітычных сенсацый апошняга часу. Паведамляецца, што Беларусь нібыта таемна наведаў высокапастаўлены прадстаўнік украінскай выведкі. Сустрэча з Лукашэнкам працягвалася некалькі гадзін, а частка перамоваў прайшла сам-насам. Але што яны маглі абмяркоўваць? Паводле гэтых паведамленняў, Менск і Кіеў нібыта шукаюць спосаб не дапусціць прамога ўцягвання Беларусі ў вайну, а магчымыя правакацыі могуць быць часткай вялікай геапалітычнай гульні. Больш за тое, гучыць версія, што менавіта Менск можа зноў стаць месцам вялікіх перамоваў аб спыненні вайны. Але і гэта яшчэ не ўсё. Тыя ж крыніцы сцвярджаюць, што ў Беларусі ўжо абмяркоўваюць сцэнар пасля Лукашэнкі, нават называюць магчымых пераемнікаў і гавораць пра планы Крамля на 2030-е гады і нават пра магчымыя змены ў фінансавай палітыцы краіны. Пакуль што афіцыйных пацверджанняў гэтай інфармацыі няма, але як лічыце вы? Гэта сапраўды падрыхтоўка да вялікіх перамоваў ці чарговы афіцыйны ўкід? Пішыце сваё меркаванне ў каментарах.